Киев зноў под ударом расійскіх ракет і дронаў. Чарговага экс-сілавіка прызначылі на кіраўнічую пасаду ў сферы культуры. А для алергікаў надышлі цяжкія дні. Прынамсі, Менск накрыла тапаліным пухам. Пра гэтыя ды іншыя падзеі аўторка 2 чэрвеня раскажам у кароткім выпуску навінаў. Вітаю вас! Выглядае, што ў культурнай сферы Беларусі стала на аднаго экс-сілавіка больш. Былы высокапастаўлены спецслужбіст стаў намеснікам дырэктара нацыянальнага тэатру імя Янкі Купалы. Да такой высновы прыйшло выданне «Зеркала», супаставіўшы дадзеныя з выцекаў кіберпартызанаў. Віктор Друзік займае гэтую пасаду ў тэатры самай меней з сакавіка. На афіцыйным сайце установы няма ні партрэта, ні біяграфіі такога топ-менеджера. Аднак, як высветліла «Зеркала», абсалютны цёзка такой асобы да канца 2000-х быў працаўніком КДБ, а пасля 9 гадоў быў адным з кіраўніком у гандлёвым доме, які належыць кіраўніцтву справаў Лукашэнкі. Журналісты падкрэсліваюць, што гэта не адзінкавы выпадак, а частка сістэмнай практыкі прызначаць экс-сілавікоў у кіраўніцтва культурных установаў. Вядома яшчэ пра 4 падобныя сітуацыі. Напрыклад, у Вялікім тэатры оперы і балету пасады намеснікаў дырэктара займаюць адразу 2 падпалкоўнікі міліцыі. Расія спрабуе закрыць праблемы на ўнутраным рынку паліва за кошт імпарту з Беларусі. Расійскі ўрад даручыў профільным ведомствам правесці кансультацыі з Мінскам аб павелічэнні паставак бензіну, паведаміла выданне РБК са спасылкай на свае крыніцы. Дзеля гэтага Масква гатовая пайсці нават на павелічэнне паліўных кампенсацыяў. У траўні, як паведаміла дзяржаўнае агенцтва ТАСС, продажы з беларускіх НПЗ на таварнай біржы ў Санкт-Петербургу выраслі ў 26 разоў у параўнанні з аналагічным перыядам летась. За мінулы месяц аб'ёмы рэалізацыі паліва склалі амаль 24 тысячы тонаў. Аднак цяпер эксперты галіны падкрэсліваюць, нават калі Беларусь накіруе ў Расію абсалютна ўвесь свой бензін, гэта пакрые менш за 10% попыту краіны-суседкі. Учора прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі заявіў, што з пачатку года збройныя сілы Украіны атакавалі ўжо 15 расійскіх НПЗ. Станам на травень амаль 40% першаснай перапрацоўкі нафты ў Расіі выведзеныя з ладу. Сёння ж уначы украінскія дроны атакавалі яшчэ адзін НПЗ – Гільскі ў Краснодарскім краі. Сама меней 4 асобы загінулі, яшчэ каля 60 пацярпелі ў выніку начной камбінаванай атакі расейцаў на Кіеў. Сталіца Украіны трапіла пад удар дронамі і ракетамі. Ёсць шматлікія разбурэнні, у тым ліку жылых дамоў і пажары ў шэрагу раёнаў гораду. Пад атакаю апынулася і Кіеўская вобласць. Ёсць ахвяры ў Дняпры. Мясцовыя ўлады сёння раніцаю паведамілі пра сама меней 5 загінулых. У выніку расійскага ўдару па горадзе часткова быў разбураны 2-павярховы дом. Там адбыўся пажар. Разам з тым у Кіеве агучылі свае планы адносна завяршэння вайны, паведамляюць украінскія медыі. На даручэнні Владзіміра Зеленскага гэта мае адбыцца пажадана да зімы, заявіў кіраўнік офісу прэзідэнта Кірыла Буданаў на форуме бяспекі. Паводле яго, Кіеў мае дастаткова магчымасцяў для рэалізацыі падобнага плану. На мінулым тыдні стала вядома, што украінскія ўлады чакаюць завяршэння баявых дзеянняў да лістапада. Пажар у Віцебскай вобласці. У Новалукомлі ратавальнікі вывелі з агню 2 пажылых жанчын і эвакуявалі яшчэ 5 чалавек са шматпавярховіка. Інцыдэнт адбыўся ў адным з дамоў па вуліцы Энергетыкаў, паведамілі ў Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў. Сігнал пра пажар у 9-павярховіку паступіў ратавальнікам увечары. Калі падраздзяленні МНС прыбылі на месца, то пабачылі задымленне на 6-м паверсе. Менавіта ў гэтай кватэры пажарныя знайшлі 2 пенсіянерак. Жанчыны не маглі выбрацца самастойна. Ратаўнікі вывелі іх на вуліцу і перадалі медыкам. Пасля агляду абедзвюх шпіталізавалі. Праз моцнае задымленне на вышэйшых паверхах дому прыйшлося тэрмінова эвакуяваць яшчэ і суседзяў. Што сталася прычынай загарання, цяпер высвятляюць адмыслоўцы. Новая прасунутая пагроза для беларусаў ад кіберзлачынцаў. Калі раней ашуканцы ад імя дарожнай міліцыі рассылалі фішынгавыя спасылкі для нібыта праверкі штрафаў, то цяпер ствараюць спецыяльных тэлеграм-ботаў, якія вельмі пераканаўча імітуюць афіцыйныя дзяржаўныя сервісы, паведаміла берасцейская міліцыя. Праграма выдае карыстальнікам падробленыя пастановы аб парушэнні правілаў, якія выглядаюць як сапраўдныя. Пры гэтым махляры часта валодаюць асабістымі звесткамі, але наяўнасць рэальнага імя ці нумара машыны ў паведамленні не азначае, што яно сапраўднае. Праваахоўнікі нагадваюць, афіцыйныя структуры ніколі не дасылаюць штрафы праз тэлеграм. Спраўджваць наяўнасць пагнанняў трэба толькі праз афіцыйныя дзяржаўныя рэсурсы. Пераход па спасылках і тым больш увод рэквізітаў банкаўскай карты гарантавана прывядзе да страты грошай.
Сенсацыйная знаходка археолагаў з Акадэміі навук пад Менскам на знакамітым малым гарадзішчы, што на рацэ Менцы, у пласце зямлі, які захаваў сляды буйнога старажытнага пажару, навукоўцы выявілі унікальныя артэфакты 11 стагоддзя. На папялішчы адшукалі рэдкія для нашых шыротаў прадметы побыту, фрагменты абвугленай драўлянай талеркі і кавалкі берасцянага посуду, паведамілі ў Інстытуце гісторыі НАН Беларусі. Менавіта агонь, які калісьці знішчыў пабудову, стаў своеасаблівым кансервантам. Спаленая арганіка абвуглілася і, дзякуючы гэтаму, змагла захавацца ў зямлі праз цэлае тысячагоддзе. Археалагічны комплекс на рацэ Менцы – адзін з самых вядомых у Менскім раёне. Раскопкі тут ладзяць не першы год. Цнянскае вадасховішча ў Менску напалохала адпачывальнікаў. Відавочцы заўважылі, што вада каля берагавой лініі набыла вельмі дзіўнае і падазронае адценне. Занепакоеныя гараджане адразу западозрылі найгоршае. Буйны скід невядомых хімікатаў або прамысловых адкідаў і выклікалі на месца эколагаў. Супрацоўнікі Менскага гарадскога камітэту прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя супакойваюць. А ніякіх прыкметаў тэхнагеннага забруджвання ці зліву таксічных рэчываў не знайшлі. Лабараторныя аналізы паказалі, што ўзровень кіслароду ў вадзе цалкам адпавядае норме. Як высветлілася, прычынай анамальнага колеру сталі так званыя метафітонныя маты. Гэта прыродная з'ява, калі на паверхню вады ўсплываюць кавалкі біяабрастанняў з дна, а таксама планктон, багавінне, бактэрыі і дробныя грыбы. Каляндарнае лета пачалося ў Менску з сапраўднай белай навалы. Сталіцу літаральна накрыла тапаліным пухам. Але пакуль адны гараджане радуюцца прыходу цяпла, іншыя пакутаюць ад апухлых вачэй, закладзеных насоў і нават прыступаў удушша. Сапраўдным выпрабаваннем гэтыя дні сталі для алергікам. Цяпер Беларусь перажывае першую хвалю цвіцення, і амаль уся тэрыторыя краіны апынулася ў чырвонай зоне высокай актыўнасці алергенаў. Сітуацыю абвастрыла надвор'е. Пасля халодных і дажджлівых выходных прыйшоў сухі сонечны панядзелак, што рэзка павялічыла канцэнтрацыю пылку ў паветры. Каб перажыць гэты сезон, лекары раяць карыстацца адмысловымі картамі маніторынгу пылку і не выходзіць на вуліцу ў пікавыя гадзіны раніцай і ўвечары. Па вяртанні з вуліцы вопратку варта памыць, а нос прамыць ізатанічным салявым растворам. Рэкамендуецца часцей ладзіць вільготнае прыбіранне ўдома. На нёмне Бусел вырашыў, што паляваць на жабаў – гэта мінулае стагоддзе. Птушка нядрэнна уладкавалася на гарадской прыстані ў горадні і асвоіла сапраўдны рэкет. Навошта напружвацца, калі можна проста патрабаваць сваю долю ад свежага ўлову мясцовых рыбакоў? Без каментара. Гэта ўсё на гэтую гадзіну, але апавядаць пра галоўнае працягнуць мае калегі. Уключайце аб'ектыў і студыю Белсата ад 19 вечара. Каб не прапусціць важныя навіны, падпісвайцеся на нашыя соцсеткі. І, калі вы знаходзіцеся ў бяспецы, падтрымайце гэтае выданне лайкам і каментаром у Ютьюбе. Гэта дапаможа незалежнай інфармацыі дайсці да большай колькасці людзей. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.